Добрый дзень, паважаныя сябры. Урок беларускай мовы. Тэма паўтарэння. Вось і надышоў час паўтарыць тое, што мы вывучалі ў другім класе. Практыкаванне 200. Прачытайце, у якім сказе заключаецца галоўная думка. Дзеткі, а вы памятаеце, што такое галоўная думка? Галоўная думка – гэта тое, што хацеў нам аўтар сказаць, аб чым ён хацеў паведаміць. Што ён хацеў да нас данесці? І чаму людзі славяць хлеб? І так паслухаем верш, а потым адкажам на гэтае пытанне. Хлеб. На стале заўсёды ёсць, пастаянны ён, не госць, яму слава і хвала, бо ўсяму ён галава. Вось на малюнку мы бачым. Хлеб, ён самы галоўны. І так, якая ж галоўная думка гэтага верша? Што хлеб усяму галава. Што ён самы галоўны. Так, это галоўная думка. А чаму людзі славяць хлеб? Так, правільна. Без яго нельга людзям. Ён дае моц, здароўе. Без хлеба людзі не могуць жыць. Былі б кволыя, слабыя. Таму хлеб трэба берагчы. А яго, каб мы на стале мелі, то шмат людзей працуе ў полі, магазине, у пякарні. Да яго таксама трэба адносіцца беражліва. Але пра хлеб мы на асобным уроку з вами паразмаўляем. Выканаем заданні, якія прапануюцца ў гэтым практыкаванні. Напісана «спішыце». Зараз вы спішыце гэта практыкаванне. Якія літары трэба ўставіць у словы? Хлеб. Якую літарку вы выбіраеце? Хлеба. Б. Заўсёды. Якую літарку выбіраеце? Пасля галоснай «а» унескладовая. Ёсць. Ц. Мяккі знак робіць суседа мяккім. Ц мягкая. Т. Яно толькі цвёрдае ў беларускай мове. Госць. Таксама. Мяккі знак. Значыць, спераду напішам «ц». Мяккая будзе. Усяму. Якую літарку выбіраеце? Унескладовая. Бо перад гэтым словам, перад словам «усяму» пішацца маленькае слова «бо», яно заканчваецца на галосную, а пасля галоснай пішацца «у», нескладовая. Вось «бо» і «усяму» пішуцца раздзельна, асобна гэтыя словы пішуцца. Так, мы разабралі, якія літаркі ўстаўляць. Далей. Растлумачце іх правапіс, растлумачылі, падкрэсліце слоўнікавае слова, якое сустрэлася ў вершы. Дзеткі, каб даведацца, якое тут слоўнікавае слова, адкрыйце староначку 124 у падручніку, там слоўнікавыя словы, паглядзіце, выберыце, стаўце на паузу, выбірайце. І так, вы выбралі слоўнікавае слова «ёсць». Так, уём 4 літары ў гэтым слове. Зразумела. Так, наступнае заданне. Спішаце літаркі, уставіце, якія патрэбныя. 201 практыкаванне. Прачытайце, чаму так гавораць. Хлеб усяму галава. Бо ён галоўны на стале. Так. Калі хочаш хлеб мець, то трэба зямліцу глядзець. Сам жа ж не вырасце, зразумела. Якая прыказка падыходзіць да верша з практыкавання 200 і дапамагае раскрыць яго галоўную думку? Якую прыказку вы выбераце, першую ці другую? Зразумела, што першую «хлеб усяму галава». Ён самы галоўны. Так, наступнае, запішыце яе па памяці. Што ж, хлеб усяму галава. Звярніце ўвагу, 3 слова ў гэтым сказе. Першае слова з вялікай літары. Працяжнік стаіць. Пасля працяжніка слова «усяму». Тут няма унескладовага, бо папярэдняе слова заканчваецца на зычную. Галава. Трэцяе слово і стаіць кропка. Вывучце гэты сказ, закрыйце падручнік, напішыце сказ, адкрыйце падручнік, праверце, стаўце на паузу, папрацуйце. Працягваем нашу работу. Практыкаванне 202. Разгадайце рэбус. Каго мы бачым на малюнку? Хто гэта? Леў. А нам трэба разгадаць рэбус. Да слова «леў» спераду трэба дабавіць літару. І ў гэтым слове апошнюю літару трэба замяніць на літарку «б». Што ж у нас, дзеці, атрымаецца? Леў
Будем читать, что получится. Хле, а гэту літару трэба замяніць апошнюю. Бачыце, одна коска, таму апошнюю трэба замяніць на б. Што атрымалася? Хлеб. Хлеб. Так, бачыце, мы сёння пра хлеб з вами размаўляем. Так, дапоўніце і запішыце сказ. У нас атрымалася слова хлеб. І вось сказ. Хлеб – гэта праца многіх людзей. Першае слово ў сказе, як мы будзем записывать? З вялікай літары хлеб – гэта праца многіх людзей. Запішыце гэты сказ. Падкрэсліце літары, якія абазначаюць мяккія зычныя. Давайте успомним, якія зычныя бываюць мяккія. Зычныя бываюць мяккія. Бачыце, іх на мяккае крэселка пасадзіла, да? Пасля іх могуць пісацца е, ё, ю, я і мяккі знак. Таму гэтыя зычныя будуць мяккія. Так, вось вы запішыце сказ. Хлеб – гэта праца многіх людзей. Давайте паглядзім, што ж вы падкрэсліце. Е, а спераду мяккая Л. І, а спераду мяккая. Ю, папярэдняя зычная мяккая. Е, папярэднія две літары, яны даюць один гук дз, ён мяккі. І ў беларускай мове й, нават і не трэба, каб пасля яе стаяла гэта літарка, й нескладовая назаўсёды дае мяккі гук. Вось вы падкрэсліце мяккія. Так, мяккія літары, якія абазначаюць мяккія зычныя гукі. І гляньце яшчэ одно заданне. Назовіце слово, у якім ёсць непарныя цвёрдыя зычныя. Непарныя цвёрдыя зычныя. Так, ну тут я вам хочу напомнить. Ось непарныя цвёрдыя зычныя. Ось вам іх выпісала. Пасля гэтых непарных цвёрдых зычных могуць записываться А, О, У, И, Э. Дзе ж у нас у якім слове ёсць гэтыя непарныя цвёрдыя зычныя? У слове праца, так. У слове праца. Непарныя цвёрдыя зычныя. Вот. Зробіце гэтак. Практыкаванне 202. Прачытайце назвы прафесій. Паспрабуйце растлумачыць, што робяць людзі кожнай з гэтай прафесій. Палявод. Так, як вы лічыце, што ён робіць? Працуе ў полі, так, разводзіць агародніну, садавіну, калі ў садзе. Палявод у полі працуе. Камбайнер працуе на камбайне, трактарыст на трактары працуе, пекар пячэ нам хлеб, мельнік на мельніцы перамельвае збожжа, прадавец прадае нам усё. Так, спішыце словы ў алфавітным парадку. Ну что ж, я спадзяюся, што вы алфавіт памятаеце. Калі не, то знайдзіце, паўтарыце. І трэба гэтыя словы запісаць па алфавіту. Стаўце на паузу, выканайце гэта заданне. Запішыце словы па алфавіту. Итак, я спадзяюся, што вы ўжо выканалі гэта заданне, запісалі словы па алфавіту. Вось у мяне так атрымалася. Камбайнер, мельнік, палявод, пекар, прадавец, трактарыст. І там яшчэ, калі вы чыталі заданне, слова мельнік трэба падзяліць на склады. У слове мельнік две галосныя. Раз две галосныя е і, то два склады. Мельнік. Ось я раздзяліла. І трэба палічыць, колькі ў слове мельнік літар. Дзеткі, літары вельмі лёгка лічыць. Яны ўсе відаць. 7 літар. Зверху я напісала 7 літар. А колькі гукаў? Ось мы ведаем, што ў гэтым слове мяккі знак, ён гука не дае. Гэта літара, гука няма. Ён робіць, як я кажу, суседа мяккім толькі. Таму 6 гукаў будзе. Літарка Е тут не праблемная. Яна пасля зычнага дае 1 гук. Значыць, 6 гукаў у слове мельнік. Ось гэта заданне 203. Практыкаванне 204. Прачытайце верш, растлумачце правапіс прапушчаных літар. Пшанічны колас, важкі самы, ён даспявае ў жніўны час. Пшанічны колас, шчодры самы, частуе белым хлебам нас. Колас, што ўставім? О, пад націскам. Даспявае А пад націскам, а ў першым складзе перад націскам, ёсць такое правіла, у першым складзе перад націскам якая літарка пішацца? Я. Колас
У беларускай мове О под натиском, а без натиска пишется літарка А. Так, спішыце першы сказ. Ну, дзе заканчваецца першы сказ? Кропачку шукайце. Вось першая кропачка, значыць, тут заканчваецца першы сказ. Вам трэба спісаць першы сказ, устаўляючы прапушчаныя літары. Я спадзяюся, вам усё зразумела, выканаеце. І практыкаванне 205, прачытайце верш. Чорны, белы хлеб, ці здобу еш, але не забывай быць удзячным хлебаробу, што вырошчваў ураджай. Так, гэта вам трэба спісаць. Назовіце словы, у якіх ёсць няпарныя цвёрдаязычныя. Яшчэ раз напамінаю вам, няпарныя цвёрдаязычныя. Вось яны. Вам трэба будзе іх знайсці у словах, так? Знайдзіце, прачытайце словы, якія абазначаюць прадметы. Давайте успомнім прадметы, на якія пытанні адказваюць. На пытанні хто, што. Так, ну давайте пашукаем, дзе тут у нас прадметы. Хлеб, пытанне, што, здоба, што. Так, яшчэ. Хлебароб, хто, ураджай, што. Вось гэта словы, прадметы. Ну, мы сёння займаліся паўтарэннем, на уроку размаўлялі пра хлеб. Я спадзяюся, што вам усё зразумела. Да пабачэння, да новай сустрэчы.